Тлумачэнне, чаму чат-бот плану перамога рассылае сваім падпісальнікам запрашэнне да ўдзелу ў выбары ў каардынацыйную раду, неўзабаве з'явілася ў тэлеграм-канале аб'яднання «Байпол». Маўляў, у гэтым чаце застаецца шмат актыўных і неабыякавых беларусаў, якія не перагарнулі старонку і, магчыма, захочуць прадэманстраваць гэта віртуальна і бяспечна. На жаль, СМІ, якія сёння актыўна крытыкуюць нас, не праявілі такой жа актыўнасці ў асвятленні тэмы выбараў і прыцягненні шырокай аўдыторыі да выбараў у каардынацыйную раду. Менавіта таму для прыцягнення ўвагі арміі неабыякавых беларусаў да такіх важных для ўсяго беларускага дэмакратычнага руху выбараў быў выкарыстаны чат-бот плану перамога. То бок, ізноў вінаватыя СМІ аказаліся ў гэтай справе. Абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская таксама адрэагавала на заклікі да ўдзелу ў выбарах у каардынацыйную раду, што з'явіліся ў чат-боце плану перамога. Выданню «Зеркала» Ціханаўская сказала, што гэтая рассылка не была ўзгодненая ні з ёй асабіста, ні з кімсьці з ейнага офісу ці аб'яднаным пераходным кабінетам. Працытую: «Гэта злоўжыванне, якое можа паставіць пад пагрозу людзей унутры краіны. Пасля рассылкі і паведамлення Александр Азараў быў пазбаўлены доступу да чат-боту да высвятлення абставінаў. Адзначу, што чат-бот не тое самае, што план перамога. Гэта найперш інструмент для камунікацыі ў надзвычайных сітуацыях». Першы афіцыйны каментар наконт інцыдэнту лідар спісу нумар 5 «Закон і правапарадак» Александр Азараў даў нашаму тэлеканалу. Ён заявіў, што цяпер вядзе перамовы са Святланай Ціханаўскай наконт вяртання яму доступу да плану перамога. А таксама яшчэ раз патлумачыў, чаму выкарыстаў чат-бот плану перамога для агітацыі на выбары ў каардынацыйную раду і адказаў на пытанне, ці бачыць у гэтай рассылцы нейкую пагрозу для беларусаў у Беларусі. Губазик занимается дискредитацией плана перамога с момента его объявления, поскольку этот план является действительной и реальной угрозой режиму Лукашенко. Они задерживают людей по другим предлогам и заставляют каждого признаться в том, что он якобы записался в план перамога на видео. А люди некоторые даже давали интервью белорусским независимым медиа после того, когда им удавалось покинуть территорию Беларуси, и рассказывали как раз вот этот весь механизм. Мы сделали рассылку не только вчера, да, как мы ее делаем регулярно. То есть рассылка производится у нас примерно раза 2 в месяц. На протяжении последних нескольких лет мы используем рассылку для связи с участниками плана перамога, для работы, для получения информации. Вот раньше никаких вопросов не возникало, а когда эта рассылка была связана с выборами, то тут почему-то включились такие различные люди, представители белорусских организаций, которым, видимо, не нравится то, что сейчас происходят выборы в Координационный совет. То есть эта рассылка была направлена на то, чтобы привлечь белорусов к выборам в Координационный совет. Мы считаем, что это очень важно в настоящий момент выбрать Координационный совет, поэтому мы приняли такое решение сделать эту рассылку. Поскольку в ходе общения в том же боте плана перамога с людьми мы услышали, что люди вообще не знают о том, что будут проводиться выборы. В воскресенье проводилась конференция по выборам в Координационный совет, которую просмотрело только 200 человек. Поэтому было принято такое решение сделать рассылку, чтобы люди узнали об этих выборах. Создание Координационного совета очень важно для белорусов. Мы посчитали, что план перамога и бот создан Байполом, и мы работаем в этом направлении. Это наш план. И поэтому логично было пригласить белорусов голосовать за нас. Спадарства, працягнем гэтую тэму. Сам Александр Азараў не змог, як кажа, на жаль, з'явіцца ў гэтай студыі. Мне таксама вельмі шкада, бо было вельмі шмат пытанняў і не самых прыемных. А вось Алена Прыходзька, старшыня выбарчай камісіі для правядзення выбараў у каардынацыйную раду, ўсё ж такі ў студыі. Вітаю. Прывітанне, Сергей. А на відэасувязі блогер Глеб Сандрас. Вітаю.
Вітаю. Глеб, таксама прачытаў каментары і чаму цябе ўласна запрасілі да гэтага эфіру, што ты таксама атрымаў гэтую рассылку з заклікам галасаваць за Александра Азарова. З цябе па гэтаму і пачну, якая была рэакцыя? Ну, краще крінж. Ну, така реакція. Ніколі, в принципі, за увесь час існування гэтага плану перамоги я нічога не атрымліваў. Ну, може бути простое, што я за мяжой знаходжуся, я не ведаю, як там у іх механізмы дзейнічаюць. Але вот гэта просто адзінае паведамленне, которое я атрымаў, і такі, што адбываецца, ну, добра, што я там за мяжой, у бяспецы, а я сабе уяўляю, вот я не ведаю, слесар, я на мазе і еду з раніцы на змену ў грамадскім транспарце, і тут пачынае мне яшчэ там, не ведаю, палове тралейбуса, ну там умоўна кажучы, прыходзіць гэта ўсё, і што мне застаецца рабіць, кідаваць тэлефон да завадскіх наладаў, не ведаю, просто выкидываться в окно троллейбуса, чым думали люди, якія рассылалі гэта ўсё, там конкретно Азаров, я вот уявіць не могу. Но спадар Азаров пракаментаваў, чым ён думаў. Тут мяне ўражвае вось такі адказ, што ён кажа, гэта наш план перамога, мы яго стварылі, ну і, маўляў, атрымліваецца, што можа рабіць усё, што заўгодна. Спадарыня Алена, як вы, як выбарчая камісія на гэта рэагуеце? Бо, пэўна, было ўжо абмеркаванне сёння гэтай тэмы. Менавіта было. Больш скажу, Сергей, меркаванне пачалося ад учора, з вечара, таму што... Бо гэта інфармацыя пачала прыходзіць ужо позна ўвечары. Так, увечары пачалі пісаць у асобку людзі, пачалі дасылаць скрыншоты з паведамленнямі, з пытаннямі. Ніводнага станоўчага паведамлення мы не атрымалі, ні я, ні мае калегі. Аднаму з чальцоў камісіі таксама прыйшоў паведамленне ад гэтага чат-бота, таму што ён быў падпісаны. І мы пачалі абмяркоўваць, то бок мы адразу усвядомілі, што гэта сур'ёзнае здарэнне, і гэтае здарэнне будзе мець наступствы. Якія? Ну, прынамсі такія, што якія будуць патрабаваць ад нас рэакцыі і дакладнага вывучэння гэтай сітуацыі. Я запытаўся сёння з раніцы у вас канкрэтна, як у выбарчай камісіі. Ці спадар Азаров у такой сітуацыі мае права застацца увогуле ў выбарах? Глядзіце, на зараз у нас няма дакладнага адказа на гэтае пытанне, я патлумачу чаму. Таму што мы як камісія павінны гэтую сітуацыю разглядзець максімальна фармальна і максімальна... Азаров застаецца, ёсць адказ. Пакуль на дадзены момант так, таму што камісія пачала разглядаць гэтае пытанне. Глядзіце, якая ў нас пазіцыя. Здарылася рэзанансная падзея. Але цягам дагэтуль на афіцыйную скрыню Координацыйнай рады не прыйшло ніводнай скаргі. То бок у нас нават няма ніводнай юрыдычнай падставы, скаргі вам патрэбныя? Прабачце, ёсць выкарыстанне адміністрацыйнага ресурсу. Тысячы людзей атрымалі паведамленне. Адміністрацыйнага ресурса чыёга, Сергей? Спадара Каму ён Азарова. належыць? Гэта не мае значэння, але... Калі гэта яго прыватны ресурс, можа чаму быць ён план не можа? перамога прыватным ресурсам, калі гэта не да мяне Святлана пытанне, Ціханаўская Сергей. блакуе доступ да яго? Гэта не да мяне тады пытанне. І вось, каб вы знайсці адказы на гэтае пытанне, мы пачалі іх дакладна вывучаць. Мы накіравалі запыты да ўсіх структураў, да ўсіх прычэпных да гэтай сітуацыі, таму што нам трэба было высветліць. Па-першае, ці сапраўды гэта зрабіў Азаров, але ён потым сам прызнаўся. Гэта пытанне адпала. Далей пайшло пытанне, ці было выкарыстанне адміністрацыйнага ресурсу, калі ён насамрэч адміністрацыйны, каму ён належыць, гэты ресурс. Тое, што Азаров кажа, што мы яго стварылі, ён нам належыць. Вось, калі гэта яго, гэта прыватная цацка. Гэта чалавек, які быў міністрам у спадарыні ў кабінеце Дакладна. Святланы Ціханаўскай. І адказным за план перамога. І адказны цяпер за план перамога. І гэта не прыватная пясочніца спадара Азарова.
тады тады у нас павінны быць нейкія адказы альбо пруфы на тое, калі гэта не яго прыватная песочніца, то Які можа быць адказ, адміністрацыя калі гэта адміністратыўны рэсурс? непасрэдна ад тых, каму гэта належыць, гэты рэсурс належыць. А які ваш можа быць адказ на такое? У палажэнні прапісана, калі гэта будзе выкарыстанне адміністрацыйнага рэсурса, то гэта ёсць парушэнне. Таксама у гэтай сітуацыі, якія парушэнні відавочны могуць быць, калі мы іх дакажам, так, фармальна, гэта парушэнне правоў саміх карыстальнікаў, якія не давалі згоду на атрыманне рэкламнай, скажем так, рассылкі на гэта. І яшчэ парушэнне, што вельмі важна, бяспекі, таму што ў палажэнні ў мемарандуме ёсць пункт, пад якім падпісаліся ўсе выбарчыя суб'екты, якія падпісаліся па тым, што яны будуць выконваць усё, каб не падвяргаць беларусаў бяспекі. Вось у гэтай сітуацыі, Глеб, як карыстальніку, так, магу задаць гэтае пытанне. Ці з тваёй згоды адбывалася гэтая рассылка? Канешне ж, не, так разумею, ці як? Не, безумоўна, не. Без маёй згоды. Ну, не ведаю, можа быць, і на гэтым палягае сутнасць плану перамога, як бы перамога вось Азарова і ягонага блоку на выбарах у Координацыйную раду. Ну, мне здаецца, што ўсё ж такі не. Гэта, перш за ўсё, як бы падстава людзей, которые вось знаходзяцца ў Беларусі. Як бы, калі там гаворка ідзе пра 200 тысяч, ну хай сабе там 180-150 з іх знаходзіцца ў Беларусі. Ну, гэта канкрэтная вось падстава гэтых людзей. І гэта таксама схіляе людзей, которые вагаліся, ці прымаць ім удзел у выбарах у Координацыйную раду галасаваць ці не. Мне здаецца, гэта перахіліла як бы вагар у бок таго, каб проста не галасаваць. Ну, то бок просто дыскрэдытацыя самога працэсу выбараў, да которага Координацыйная рада імкнулася амаль 4 гады. І гэта просто стварае пытанне, а на чым баку тады гуляе спадар Азаров? Ці не агент ён сам, як бы, вось. Ну, гэта ўжо, не спрабуе ён такім чынам. Гэта ўжо далёка ідучая інсінуацыя, ўсё ж такі, не будзем ісці ў гэтым кірунку. Сам Азаров у сваім каментары заўважае вельмі істотны момант. Ён кажа, адбылася канферэнцыя ў Варшаве ў нядзелю па выбарах у Координацыйную раду. Яе глядзела 200 чалавек, гэтую канферэнцыю. Ніхто ў Беларусі нічога не ведае пра тое, што адбываюцца выбары. І па гэтаму было прынятае рашэнне аб гэтай рассылцы. Ці гэта верагодна? Слухайце, нават калі гэта верагодна, асабліва вось я, ну проста як грамадзянка, зараз выкажуся, не як старшыня камісіі, як грамадзянка. Нават калі гэта праўда, гэта не дае падставы так рызыкаваць жыццямі і свабодай людзей. У мяне ўзнікае яшчэ, Глеб, такое пытанне. Калі Азаров кажа, што ён хацеў, каб пра выбары ўсе даведаліся, чаму агітуе за свой спіс і за сябе асабіста? Не, ну, безумоўна, гэта прыватныя інтарэсы, як бы з пункту гледжання спадара Азарова, гэта вось той самы агрэсіўны маркетинг, прыцягнуць увагу да сябе, як бы, але тое, што гэта гуляе, ну, адваротны бок, ну, як бы, ну, это відавочна, як бы, ну, так нельга рабіць, як бы, ёсць процьма іншых спосабаў, як прыцягнуць увагу да гэтага ўсяго. Глеб, маё пытанне такое канчатковае, што павінна зрабіць выбарчая камісія? Вось сядзіць старшыня ў студыі. Ну, безумоўна, разгледзець пытанне, ці з'яўляецца гэта выкарыстаннем адмінрэсурс. Ну, на мой пункт гледжання гэта відавочна, але ёсць нейкія працэдуры і пратаколы, і проста, ну, у найбліжэйшы час даць адказ. І калі гэта было так, то, безумоўна, там прымаць захады, здымаць Азарова з выбараў і адхіляць ад усіх там магчымых пасадаў. Ці магу я папрасіць вас, вось, напрыклад, вас асабіста, Глеб, каб вы, напрыклад, накіравалі
гэтую скаргу, гэтую просьбу, каб камісія яе разглядзела. У нас будуць тады юрыдычныя падставы, і калі проста грамадзянін Рэспублікі Беларусі, які сам атрымаў гэта, звярнецца да нас з такой просьбай, нам гэта паспрыяе ў тым, што у нас будуць усе падставы, каб гэты працэс ініцыяваць, што называецца, у праве. Куды пісаць, скажыце нашым гледачам? Election, сабачка, рада, калі што, гэта ёсць на ўсіх нашых афіцыйных рэсурсах, каардынацыйная рада наша, на скрыню, на афіцыйную скрыню, просто як грамадзянін, не як прадстаўнік там арганізацыі, як грамадзянін ад сябе. Спадарыня Алена, я разумею, што сітуацыя непрыемная. Колькі часу будзе патрэбна, каб усё ж такі прыняць нейкае рашэнне? Няма часу, Сергей, мы павінны яго... Дні да выбараў. Так, літаральна мы за заўтра, я думаю, збольшага гэта пытанне вырашым, і калі так, як яно вельмі рэзананснае, то мы будзем разглядаць яго альбо на адкрытым пасяджэнні, альбо мы будзем у любым выпадку вельмі празрыста і артыкуляваць усе нашыя дзеянні, і гэта будзе не проста прэс-рэліз, но я думаю, гэта і будзе і выступ, і нейкая прэс-канферэнцыя, таму што справа рэзанансная. Рэзанансныя і фармальныя, і адміністрацыйныя, і таксама этычныя нормы, якія тут уваходзяць, а галоўнае, то, што вы сказалі, таксама бяспека беларусаў. Яна павінна быць на першым месцы. Гэтае пытанне ўсцяж актуальнае і вельмі істотнае. Дзякую за гэтую размову. Алена Прыходзька, старшыня выбарчай камісіі ў каардынацыйную раду, і блогер Глеб Сандрас на відэасувязі.